Вас вітае інфармацыйная служба тэлеканала МКТБ і я, Ірына Габруковіч. У эфіры навіны «Час мясцовы». Сёння ў выпуску. Зялёны канвеер. У гаспадарках раёна вядзецца масавая нарыхтоўка кармоў для грамадскага статка. Дачакацца вынікаў і рыхтаваць дакументы ў прыёмнай камісіі навучальных устаноў. У Беларусі завяршыліся цэнтралізаваныя экзамены і тэсціраванне. Мой родны кут, як ты мне мілы. У рамках нацыянальнага фестывалю беларускай песні і паэзіі ў Мінскім абласным краязнаўчым музеі адкрываецца выстава работ мастака-педагога Віктара Данілава. Зялёны канвеер. У гаспадарках раёна вядзецца масавая нарыхтоўка кармоў для грамадскага статка. А папярэдне перад работнікамі і спецыялістамі аграпрамысловага сектара праходзілі практычныя семінары і нарады, дзе абмяркоўваліся важнейшыя пытанні гэтай кампаніі. Тэму працягне наш корэспандэнт. Нарыхтоўка кармоў у гаспадарцы Селіўцы пачалася ў апошняй дэкадзе мая, а на сённяшні дзень убралі ўжо каля 70% траў першым укосам. Накарміць больш чым 5000 галоў грамадскага статка – гэта не жарты. Сёлетнія зімоўкі ў Селіўцах выйшлі з запасам сенажу і сіласу. Летась надаілі ў сярэднім 6000 літраў малака на карову, і гэты паказчык атрымаўся значна вышэйшым, чым у параўнанні з папярэднім годам. Сакрэт просты. Ад якасці кармоў залежыць і якасць малака, і аб'ёмы прадукцыі. На сегодняшний день заготовили более 5000 тонн сенажа. Общий план заготовки 27 тысяч. Коллектив у нас молодой, но не списываем со счетов участие в трудях по старшим возрастам. За 2025 год мы приобрели в хозяйстве около 12 единиц техники. В том числе на данном поле находится новый кормоуборочный комбайн, который уже начал свою работу и показывает неплохие результаты. Что касается оплаты наших тружеников, то она сдельно-премиальная. На сегодняшний день ребята могут заработать более 150 рублей в день в зависимости от классности и вида работ. Штодзённа на палі гаспадаркі выходзіць каля 16 адзінак тэхнікі. Свае карэктывы надвор'е ўносіць штогод. І любы вясковец ведае, упусціш аптымальныя тэрміны ўборкі траў, і расліны з кожным днём пачнуць губляць пажыўныя рэчывы. Таму працуюць механізатары і вадзіцелі з ранку да вечара, выкарыстоўваючы кожную пагодлівую хвіліну. У Селіўцах і Хоўхлаве закладзены па 2 траншэі сенажу. Падвяленая зялёная маса адпраўляецца на захоўванне і калядоўцавічаў. Своечасовая уборка траў першага укосу дазволіць дадаткова атрымаць і другі, і нават трэці укос зялёных кармоў. На ўсіх участках работ у гаспадарцы абыходзяцца сваімі сіламі. 3 года назад я работал в агрокомбинате Дзержинский, филиал Воложенская. После окончания практики и отработки пошел служить на срочную военную службу. Пришел с армии, устроился в ООО «Селиўцы» Молодеческого района. Участвуем в кормозаготовке. Возим сенажную массу на траншеи. Мы работаем с 7 до 7. Чем быстрее мы заложим сенажную траншею, тем будет лучше. Чем быстрее мы заложим, даже если мы успеем за день заложить 1500 тонн, то будет премирование. Насчет бытового условия, все отлично, ничего плохого не скажу. Горячее питание. Если работаем где-то до 8 до 9, то 2 раза. Если до 7, то предлагается горячее питание и выдается сухпайок. А так, работа очень хорошо устраивает в этой организации. У зялёным меню для кароў і целят люцэрна, аднагадовы райграс, канюшына, Тимофеевка. Паралельна з нарыхтоўкай сенажу вядзецца і падкормка шматгадовых траў. А сіласныя траншеі пачнуць запаўняцца ў гаспадарцы бліжэй пад восень, калі надыдзе час каралевы палёў кукурузы. Сіласу патрэбна закласці 27 тысяч тонн, нават крыху больш, чым сенажу. Алла Маркелова, Алексей Андреевский, МКТБ. Выпускнікі сёлетніх 11 класаў і мінулых гадоў могуць уздыхнуць з палёгкай. Цэнтралізаваныя экзамены і тэсціраванне ўжо засталося ў мінулым. Цяпер патрэбна толькі дачакацца вынікаў і рыхтаваць дакументы ў прыёмнай камісіі тых ці іншых навучальных устаноў, каб працягваць адукацыю. У Маладзечні для абітурыентаў былі падрыхтаваны аўдыторыі дзяржаўнага політэхнічнага і дзяржаўнага каледжаў, 10-й гімназіі і сярэдняй школы нумар 14. Усюды створаны максімальна камфортныя і бяспечныя умовы. Для тых, хто па ўважлівых прычынах не змог прыняць удзел у цэнтралізаваным тэсціраванні, прадугледжаны рэзервовыя дні.
пункте тестирования Молодеченский государственный политехнический колледж в централизованном экзамене приняло участие 632 учащихся 11 классов района. Была стопроцентная явка. С 10 июня будет организована выдача сертификатов учреждениям образования района. Также в городе прошло и централизованное тестирование. В нем приняло участие более 2000 абитуриентов, среди которых были выпускники этого года, а также выпускники прошлых лет и СУЗов. Явка составила порядка 94%. К сожалению, один абитуриент был удален с учебного предмета английский язык за пронос и попытку использования шпаргалки. Выдача сертификатов централизованного тестирования будет организована с 1 июля на базе Молодеченского государственного политехнического колледжа, независимо от того, где абитуриенты проходили в городе тестирование. Ацаніць і пракаментировать якасць працы дзяржаўных органаў і арганізацый. Такая магчымасць ёсць у кожнага жыхара рэспублікі. Зрабіць гэта можна на партале рэйтынгавай ацэнкі якасці аказання паслуг і адміністрацыйных працэдур. На падставе атрыманых ацэнак на партале фарміруецца рэйтынг арганізацый. Убачыць яго можа кожны. Гэта даступна без папярэдняй рэгістрацыі і аўтарызацыі. А вось пасля рэгістрацыі ў карыстальніка будзе магчымасць паставіць сваю ацэнку дзяржаўным органам і арганізацыям. Улічваецца прастата і зразумеласць працэсу атрымання паслугі, даступнасць інфармацыі, захаванне устаноўленага тэрміну прадастаўлення паслугі або адміністрацыйнай працэдуры, ветлівасць і добразычлівасць супрацоўнікаў. На дадзены момант на партале зарэгістраваліся амаль 180 000 карыстальнікаў, а колькасць запоўненых анкет набліжаецца да 1 мільёна. Сфарміраваны на аснове гэтых ацэнак рэйтынг дзяржаўных арганізацый стварае дадатковы стымул для паляпшэння якасці працы з насельніцтвам. З 8 чэрвеня Дзяржаўтаінспекцыя Мінскай вобласці запускае маштабную прафілактычную акцыю «Школа дарожнай бяспекі». Яе мэта навучыць дзяцей правілам бяспечных паводзін на дарозе, зрабіць іх больш уважлівымі і адказнымі. У рамках летняй кампаніі супрацоўнікі ДАІ наведаюць дзіцячыя аздараўленчыя і прышкольныя лагеры. Інспектары нагадаюць пра важнасць выканання правілаў дарожнага руху, бяспечных паводзін на праезнай частцы і паблізу яе, а таксама аб мерах засцярогі пры перамяшчэнні на веласіпедах і самакатах. Дзяржаўтаінспекцыя Мінскай вобласці заклікае дарослых таксама унесці свой уклад, пастаянна паўтараць з дзецьмі правілы дарожнага руху і кантраляваць, чым заняты непаўналетнія ў вольны час. На гэтым тыдні ў Маладзечне будзе цікава, маляўніча і шумна. Горад прымае 25-й нацыянальны фестываль беларускай песні і паэзіі «Маладзечна-2026». Фестывальны тыдзень стартуе ўжо ў аўторак. Арганізатары паклапаціліся, каб кожны дзень жыхары і госці горада маглі знайсці мерапрыемствы па душы. Адной з самых відовішчных і яскравых падзей стане абласны фестываль духавой музыкі «Майскі вальс». Ён пройдзе ў сераду 10 чэрвеня у самым сэрцы Маладзечна на цэнтральнай плошчы. Яго ўдзельнікамі стануць як заслужаныя калектывы ансамбль Інстытута пагранічнай службы Рэспублікі Беларусь, духавы аркестр галоўнага ўпраўлення ўнутраных спраў мінскага гарвыканкама, так і аматарскія духавыя аркестры сталічнай вобласці. Пачатак мерапрыемства ў 19:00. Уваход вольны. Мой родны кут, як ты мне мілы. У рамках нацыянальнага фестывалю беларускай песні і паэзіі ў Мінскім абласным краязнаўчым музеі адкрываецца выстава работ мастака-педагога Віктара Данілава. Ён шмат год піша эцюд карціны маслам і акварэллю. На палотнах пейзажы беларускай прыроды і знаёмыя ўсім мясціны вязанкі заслаўля Нясвіжа. Сёлетні год вельмі насычаны на розныя падзеі для майстра. Ён удзельнічае ў групавой выставе мастакоў, членаў еўразійскай мастацкай садружнасці. А летам аматары прыгожага змогуць наведаць яго персанальныя выстаўкі ў Палацы Рэспублікі і Нацыянальнай бібліятэцы Беларусі ў сталіцы. Таксама Віктар Данілаў дзесяткі год працаваў у сферы мастацкай адукацыі. Аўтар шматлікіх артыкулаў на адпаведную тэматыку, метадычных дапаможнікаў і вучэбных праграм для сярэдніх і вышэйшых навучальных устаноў. Мастак і сёння праводзіць майстар-класы для школьнікаў і для выхаванцаў мастацкіх школ падчас іх выездаў на пленэры. А ў музеі дзеці атрымалі заданне намаляваць тое, што прыносіць ім радасць.
Я проработал с детьми, начиная с 70-го года, сначала в школе, потом в педагогическом институте. Вы скажете, а как же, там же взрослые, они тоже дети. И учителя, если их учить как детей, бережно и правильно, они будут учить так и своих учеников. Вот. Я рад, что мы сегодня встретились, и приглашаю вас на 12 июня в 16 часов в город Молодечно в художественный музей. Час малітвы і добрых спраў. 8 чэрвеня ў праваслаўных хрысціян распачаўся Пятроў пост. Ён не мае фіксаванай даты і бярэ пачатак пасля троіцкага тыдня. Сёлета Вялікдзень быў ранні, і таму працягласць паста досыць немалая – 34 дні. Гэты перыяд веруючы стараюцца прысвяціць духоўнай рабоце над сабой, больш бываць на службах, выдзеліць час для спраў міласэрнасці і дапамогі тым, хто мае ў гэтым патрэбу. Заканчваецца пост 11 ліпеня, напярэдадні Дня памяці святых апосталаў Пятра і Паўла. Наперадзе падрабязны прагноз надвор'я. Вы можете сачыць за выпускамі навін на нашым сайце tvs.by, YouTube-канале, у сацыяльных сетках УКонтакце, Аднакласнікі, Інстаграм, Трэц, у тэлеграм-канале МКТБ. А я з вамі развітваюся. Усяго добрага і да хуткай сустрэчы!